Вітанне ўсім! У эфіры тэлеканала Беларусь 3 вас вітае нацыянальны хіт-парад. Мяне завуць Вольга Сацюк. Музыка — гэта маё жыццё. Песня можа падказаць выйсці са складанай сітуацыі. Прыгожай рамантычнай кампазіцыяй можна прызнацца ў каханні. І ўвогуле, музыка можа сказаць болей, чым мы самі. Менавіта гэта сёння дакажуць удзельнікі нашага нацыянальнага хіт-парада. Але спачатку мы развітаемся з тымі, чыя песенька ўжо спетая. Пяцёрка выканаўцаў, як заўжды, пакідае наш трэк-ліст. Не сумуйце, вы заўсёды можаце іх вярнуць у нашу музычную абойму. Галоўнае — не стамляцца галасаваць на сайце тэлеканала Беларусь 3. А зараз даведаемся, каму мы праспяваем «Гудбай, Амерыка». Хоць Ульяна Шолах і станавілася лаўрэатам шматлікіх фестываляў і «Залаты голас Расіі», і конкурсу песні ў Маладзечна, але наша народнае галасаванне вырашыла з ёй развітацца. Цераз рэчаньку, цераз быструю гібка кладачка ляжыць. Па той кладачцы, па той тоненькай молат Мішанька бяжыць. Па той кладачцы, па той тоненькай молат Мішанька бяжыць. Сваю жоначку, сваю мілую ён за ручаньку дзяржыць. Сваю жоначку, сваю мілую ён за ручаньку дзяржыць. Зараз вяртаецца мода на вініл, але песню Міланы «Ой у полі» вы не пачуеце ні на кружэлцы, ні на бабіне, ні на аўдыёкасеце. Яна пакідае наш хіт-парад. Ой, у полі там далёка стаіць гара ды высока, расце, вырастае, расце, вырастае, на даліну цень кідае. Расце, вырастае, расце, вырастае, на даліну цень кідае. І уносяць мяне тры белых кані, як спяваецца ў песні, а мы развітваемся адразу з тройкай выканаўцаў. Аляксандра Гайдук, Аляксандр Сухараў і Руслан Мусвідас адпраўляюцца шчадраваць кампазіцыяй «За сінечкамі». За синичками, за новенькими стояла ложа с подушечками. А на тым ложы кавалер гожы, а сам бяленькі, а вуз чарненькі. А у вашай хаце ды сам Бог ходзіць, ды сам Бог ходзіць, жыцечка родзіць. А у вашай хаце ды сам Бог ходзіць, ды сам Бог ходзіць, жыцечка родзіць. Беларусы ведаюць шмат жніўных песень, але іх спяваюць напрыканцы лета. Таму не час, каб кампазіцыя ў выкананні Анжалікі Пушновай стартавала ў нашым музычным марафоне. Ды прыбудзе-ка прыбудь, миленький дружочек, хоть на маленький часок. Ху-ла-ла-ла-ла. Расскажу же я тебе свою. падтрымалі Алёну Гарбачову, бо менавіта з вашага рэгіёну яна спявала песню «Ой, Божа, Божа». Ой, Боже, Боже, нашу я родилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Ты мой кавалер, я твоя девка красна. Ти всю ночь гуляв, я твого коня пасла. Пасвіла коня з вечора і до поночі. Напала роса на мої карі очі. Як зараз памятаю сваю першую песню, першы вакальны конкурс. А некаторым з выканаўцаў толькі давядзецца дэбютаваць у нашым хіт-парадзе. Жадаю ім поспехаў, а вы падтрымайце іх сваімі галасамі. Знаёмімся з навічкамі. Прыйшла вясна, а ў нашага народу шмат песень вяснянак. Іх спяваюць і на масленіцу, і падчас абраду гукання вясны. Увесь сакавік пагукаем і мы разам з Данаей. Ой, не буде весна, пару давнішнюю. Ой, не буде весна, пару давнішнюю. Цвіла тоді сама, я разом з вишнею, душой зболела я, снежком присипана, а вишні спели я, давно обсипані. А вишні спели я, давно обсипані. Цвіла та ти сама, цвіла та ти сама, я разом з вишнею. Цвіла та ти сама, цвіла та ти сама, я разом з вишнею. Ой, не шукай весна, того, що втрачена. Доля моя біла, сльозьми заплачена. Не сушать ветрики, не грає сонейка, и только тешимся песня гармоника, и только тешимся песня гармоника. Цвіла та ти сама, цвіла та ти сама, я разом з вишнею. Цвіла та ти сама, цвіла та ти сама, я разом з вишнею. Знаёміць вас з Ксеніяй Галецкай, мяркую, не трэба, бо летась яна стала уладальніцай гран-пры дзіцячага конкурсу «Славянскі базар» у Віцебску і была фіналісткай нацадбору на дзіцячае Еўрабачанне 2019. А у Марусі хата на помосте. Я. На помосте приехали три казаки в гости. Ой, хто ж той зеліка достане, той з Марусі на рушничку стане. Перший каже: "Я Марусю люблю", другий каже: "Я Марусю возьму", третій каже: "Зелейка достану, із Марусі на рушничок стану". Белым-белым конем поле переедет, синим-синим конем за море поедет, черным конем зелика достане, из Маруси на рушничок стане. Есть у казака три коні на стайні, один коник, як лебедь беленький, другий коник, як голуб сивенький, третій коник, як ворон чорненький. Ой, стоять зелейка копаті, стала над ним зязюля кукаваті. Ході я зелейка копаті, бо Марусі веселенька в хаті. Белым-белым конем поле переедет, синим-синим конем за море поедет, черным конем зелика настане, из Маруси на рушничок стане. Белым-белым конем поле переедет, синим-синим конем за море поедет, черным конем зелика настане, из Маруси на рушничок стане, из Маруси на рушничок стане. Мая калега, вядучая і спявачка Вольга Плотнікова у песні на Івана Купала кажа, што двух сыночкаў радзіла Івана ды Васіля. Не верце, у Ольгі цудоўныя дачка Аліна і сын Даніил. На Ивана Купала я всю ночку не спала. Ой, Люшеньки, ой, люли, я всю ночку не спала. Я всю ночку не спала, двух сыночков родила. Ой, Люшеньки, ой, люли, двух сыночков родила. На Ивана Купала ты всю ночку не спала. Ой, Люшеньки, ой, люли, ты всю ночку не спала. Ты всю ночку не спала, двух сыночков родила. Ой, Люшеньки, ой, люли, двух сыночков родила. Двух сыночков родила, сама имя им дала. Ой, Люшеньки, ой, люли, сама имя им дала. Сама имя им дала, Ивана ды Василя. Ой, Люшеньки, ой, люли, Ивана ды Василя. Ивана ды Василя, ты у ночці спалила. Ой, Люшеньки, ой, люли, ты у ночці спалила. Эй! На Ивана Купала ты всю ночку не спала, ты всю ночку не спала. Двух сыночков родила. Двух сыночков родила, сама имя им дала, сама имя им дала. Ивана Василя. З абрадавай песняй з Дзятлаўскага раёна нас пазнаёміць педагог па вакале Ірына Рамановская. Гэтую песню спявалі на свята Юр'е, якое лічылі сапраўдным пачаткам вясны. Спадзяемся, яна будзе і добрым пачаткам для Ірыны ў нашым хіт-парадзе. Аказалася, што сярод навічкоў на гэтым тыдні адны дзяўчаты ад 12 і да, не, ўзрост жанчынам называць не варта. Бо ўсе яны чараўніцы. Так, дарэчы, называўся першы жаночы вакальна-інструментальны ансамбль, у якім спявала Надзея Мікуліч. Але ўжо доўгі час яна выступае ў дуэце з гітарай. Слухаем. Што ў лузе каліна, што ў лузе каліна, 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 каліна. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, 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 чубарыкі, чубчыкі гуляла. Чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. Чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. Каліна, каліна, там дзяўчына гуляла. Такое шчасце, калі ты трымаеш у руках новы альбом любімага артыста. А калі яшчэ і з аўтографам. Лічыце, што мы праслухалі толькі інтро ў нашым музычным альбоме пад назвай «Нацыянальны хіт-парад». А зараз вас чакае галоўная частка. Дзясятка шчасліўчыкаў. І адкрывае нашу дзясятку Ганна Благова з кампазіцыяй «Сядзела дзеванька», родам з Браслаўшчыны. Сядзела дзеванька пад ляском, часала косаньку грабяшку, часала косаньку грабяшком, выцірала слёзанькі фартушком. Ой, ляцелі гусанькі цераз сад. Час табе, дзеванька, на пасад. 5 пазіцый Зінаіда Фурор. Не выйсці ёй на гору. Яшчэ на одну прыступку ніжэй апускаецца яе песня. Дзявятае месца. Выйду я на гору, на крутенький бережок, гляну я на воду, там корабличек плывет. Золотые веслы заблистали над водой, беленький молойчик, что ж смеешься надо мной? Была б же я девка, я б на улицу пошла. Была б я удолка, в пирушечках была. Ты ж мяне пакінуў, не дзявіцы, не ўдавой, ты ж мяне пакінуў, всё з разбітай галавой. Ой, Бог цябе накажа, всё няшчаснаю судьбой, несчастной судьбою, всё нелюбою женой. Была б же я девка, я б на улицу пошла. Была б я удолка, в пирушечках была. Let's dance, everybody. Была б же я девка, я б на улицу пошла. Была б я удавка, в пирушечках была. Ці чулі вы Алексея Гроса у стылі рэгі? Не горш Міхея зацягнуў Лёша песню пра каханне. І вось восьмая прыступка. Слухаем. Поздно, поздно, дружка твайго нету, ён, напэўна, з другой забарыўся. Ён, напэўна, з другой забарыўся, заглядзеўся на чорныя бровы. Чорныя бровы яму да любові, да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. У край вёскі колодец глыбокі, у тым колодцы ваду дзеўка брала. Яна брала, плакала, рыдала, за слязамі дружка не пазнала. Чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. Алеся Пухавая грала і медсясцёр, і сакратарш, і нават шахматыстку ў кіно. А Арцём Давідович у тэатры увасабляў таксіста. міліцыянера і нават шаўкунка. Але ў ролі спевакоў яны паспрабавалі сябе ўпершыню. Сёмая пазіцыя. Ты казаў, панядзелак, мая міла, пойдзем разам мы да дзевак чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі. Чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, чарнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. І я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Ты казала у сярэду, мая міла, пойдзем разам на бяседу, чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі. Ой, з табой мы там былі, чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, чарнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. І я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Ты казала у пятніцу, мая міла, пойдзем разам по суніцы, чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі. Ой, з табою там былі, чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, чарнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. І я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Ты казала у нядзелю, мая міла, пойдзем разам на вяселле, чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, чарнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. І я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. І я гуляла, гуляла аж да рання. Мы гулялі, гулялі всю ночь. Песню «Ой, сівы конь бяжыць» капэла Рыгора Шырмы, відаць, спявае ўжо 80 гадоў, бо іх стваральнік вядомы збіральнік фальклору. А вось як яна трапіла да Дзяніса Дзямідава, ўжо не сакрэт. Менавіта гэтая кампазіцыя на шостым месцы. Ой, сівы конь бяжыць, у яго бела грыва. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзеўчына. Не так та дзеўчына, як яе лічанька. Падай жа, дзеўчына, падай жа, дзеўчына, мне белу ручаньку. На пятай прыступцы застаецца Лізавета Міснікава. Стабільнасць — прыкмета майстэрства. Віншуем Лізу з добрым вынікам. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Йоу. Йоу. А яна яму спадабала. А яна яму спадабала, ды гарэлкі налівала раз. Раз. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Подошли старые мухи. Подошли старые мухи, взяли камара под руки. Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу. Прывялі яго ў даліну. Прывялі яго ў даліну, прывязалі да драбіны. Стой. Стой. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Камар смеласці набраўся. Эй. Камар смеласці набраўся, ад травіны адарваўся. Пау, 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 пау. І ляжыць камар, не дыша. І ляжыць камар, не дыша, ручкай, ножкай не калыша. Здох. Здох. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Людзі думалі, палкоўнік, эй, людзі думалі, палкоўнік, але ж мухін палюбоўнік. Всё. Артыст родам з Гудауты праспявае песню з Чашніцкага раёна. Малайцы, хто здагадаўся. Гэта Тарыел Майсурадзе. Думаю, і грузінскія матывы ў аранжыроўцы беларускай народнай песні вы таксама пачуеце. Біла жонка мужыка, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў ды шапачку зняўшы. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Сею рэдзьку, сею, сею, рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, людзі кажуць, горька. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. Кажа, піва не піла, ды піць і не буду. А як біла я цябе, так і біць і буду. Сею редьку, сею, сею, рассяваю. А я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Сею редьку, сею, сею, рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, людзі кажуць, горька. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. На зіму схаваю. Я не буду редьку есці, людзі кажуць горько. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. Віталь Карпанаў сёлета змяніў імідж, што не пазнаць, але мы ведаем, што ў душы Віталік застаўся ўсё тым жа вясковым хлопцам, які любіць гойсаць на ровары і спяваць недалёка ад сяла. Недалеко от села, у лесе за прудом, там стояла хата с краю с колокотским родом. А ў той хаце жыў такі хлопец, што царквы баяўся, а ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ну, а здаўся ён для того, што ёсць дзёўка ў яго. Клім кабылу запрагае, да вянцу іх адпраўляе. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Скрывіліся усе трое, хлопец губу, дзеўка носа, хлопец губу, дзеўка носа, Клім вуха адное. Ой, дзівіся, кум Іване, а што такое? Ці то людзі, ці то свинні, бягуць леса трое. Ці то людзі, ці то свинні, бягуць леса троє. Ой, ці куме Іване, то ж гарэлка будзе, ой, вяртаюцца з Кракова нашы сельскія людзі. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Кабыла попала тром кукам ваўкам. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Всё! Відаць, не спадабалася вам, што лірычная гераіня ў Настасі Гунінай каля чужога мужа завіхаецца, і таму у яе не першае месца, а другая прыступка. Жартую, гэта таксама добры вынік, віншуем. Ляцела зязюля цераз маю хату, села на каліну, ты стала куваці. Села на каліну, ты стала куваці. Зязюленька сіва, чаго рана куеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Ой, А цяпер ад куплетаў самы час перайсці да прыпеву. Кажуць, трэба, каб ён быў нескладаным і лепей запамінаўся. Менавіта такая песня сёння перамагае, але спачатку давайте узгадаем, якія месцы занялі папярэднія 9 удзельнікаў, за якіх вам давядзецца галасаваць увесь наступны тыдзень, каб падняць іх у нашым рэйтынгу. Тата десь сестренька грабянець. На 10-м месцы Ганна Бланова. Та шаши косоньку под венец. Золотые веслы заблестели. Зінаіда Фурор на 9-м месцы. Малойчик, что ж смеешься надо мной? Ён, напэўна, з другой запарыўся. Восьмым цудам свету можна лічыць месца Алексея Гроса. Чорныя бровы яму да любові, да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. Ты казала ў пятніцу, моя мила, пойдзем разам па суніцы. На сёмым небе ад шчасця павінны быць Алеся Пухавая і Артём Давідович. Былі чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі, і з табою там былі. Ой, з табою там былі чарнабрыва. А сівы конь бяжыць. Шостае пачуцце не знайшоў, але прыдбаў шостае месца Дзяніс Дзямідаў. Ой, спонаравилась, ой, спонаравилась мне тая дзеўчына. А я на Лізавета Міснікава зноў на гэтым тыдні пятая. сподобала, ты горелка наливала раз, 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 раз. Кажа, піва не піла, ты піць і не буду. Чацвёртае месца і драўляны медаль у Тарыелы Майсурадзе. Сею рассяваю, а я не буду редьку есть, на зиму схаваю. Недалеко от села, у лесе за прудом. Трэці ў рэйтынгу Віталь Карпанаў. Хата с краю, с голокотским родом. А ў той хаце жыў такі хлопец, што царквы баяўся, а ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ой, боже ж мой, боже, что я наробила? На другой прыступцы Настася Гуніна. Ой, боже ж мой, боже, что я наробила? У яго є жонка, а я полюбила. У яго є жонка, а я полюбила. Вось яна, кульмінацыя. Вось загалоўная песня нашага музычнага альбома. Дар'я Хмяльніцкая, якая на днях беларускай культуры выступала нават у Японіі, ведае, чаго варта народная песня. І менавіта яна прыносіць ёй перамогу. Віншуем! Чаго вода каламутна, чаго дзеўчына так смутна? Я не смутна, я сярдзіта, бо я ўчора была біта. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, будзе біці, каб Іванку не любіці. Выйшла ты за майго бацьку, я ж люблю чужога дзядзьку. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, будзе біці, каб Іванку не любіці. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыю можна на сайце тэлеканала «Беларусь 3». Спасылка на галасаванне ёсць у суполцы нацыянальнага хіт-парада УКантакце. Галасуйце і выходзьце з сацыяльных сетак на вуліцу, бо вясна прыйшла. Гуляйце, вандруйце і абавязкова спявайце добрыя песні разам з намі. Да сустрэчы!